Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Зміцер Дзядзенка. Гісторыі ў прыцемках. Яйкі птушкі рух. Слаўка Мангол нахіліў галаву і паглядзеў на чалавека, які ляжаў перад ім на цэментавай падлозе, упёрты сука. Зрэшты, Мангол ведаў, што халяўных грошай не бывае, і ўсе іх трэба адпрацоўваць. Голая лямпачка пад невысокай столлю хіснулася ў бакі, і ў жаўтлявым няроўным святле ў гістарычным танцы замітусіліся святло і цені. Мангол пабачыў, што ў збітага ім на горкі яблык чалавека заварушыліся раскрываўленыя вусны, і ён штосьці шаптаў, звяртаючыся ці то да свайго ката, ці то да невядомага анёла-ахоўніка. Рукі збітага бяссільна драпалі падлогу, але цэмент не пашкрабеш. Мангол не збіраўся забіваць сваю упёртую ахвяру, яму далі заданне раскалоць, прымусіць загаварыць. Гэта значыць, збіваць трэба было так, каб настрашыць больш, чым нанесці непапраўныя шкоды. І тут Манголу прыйшла ў галаву думка, ён пасадзіў чалавека, паклаў яго руку на стол і ўзяў малаток. Мангол загаварыў павольна, каб да збітага дайшоў сэнс словаў, ён жа, здаецца, скульптар. Значыць, рукі яму патрэбныя для працы. Ён, Мангол, забіваць скульптара не будзе. Ён зробіць так, каб той усё жыццё шкадаваў пра сваё неабдуманае рашэнне. Ну што, усё ясна? Будзем далей гуляцца ў маўчанку, ці скажам урэшце, дзе ляжаць тыя яйкі? Чалавек паглядзеў на Мангола і раптам ён рассмяяўся. Глядзець на тое, як смех вырываецца бурбалкамі з крывавых чырвона-чорных вуснаў, было непрыемна. Мангол загадаў, каб той сціх. Смех абарваўся на высокай ноце. «Дык, значыць, яны табе нічога не сказалі? Не патлумачылі? Ну, яны, тыя, хто замовіў мяне. Я раскажу, але гэта доўга. Можна вады?» Спярша чалавек гаварыў перарывіста, з доўгімі паўзамі, потым яны сталі крыху карацейшымі. «Я не скульптар, я мастацтвазнаўца. Дакладней, займаюся гісторыяй мастацтва, у тым сэнсе, што я хутчэй архіўны чарвяк. Мой занятак не стварэнне карціны скульптураў, а словы і вобразы, якія нанізваюцца на гэтую рукатворную аснову. Калі параўнаць мастака з чарупінай, якая дорыць нам перліну, то я дыядэма, у якую гэтая перліна ўстаўляецца. Разумею, не сціпла, але... У маёй працы, падрабязнасцяў якой я зараз расказваць не буду, каб не нагаварыць лішняга, дык вось, у маёй працы ёсць свая спецыфіка. Я працую са старымі дакументамі. Не часоў вайны, старэйшымі і не царскімі, маім дакументам па 300-400 гадоў. Я ж кажу, архіўны чарвяк, спажывальнік зжаўцелых шаматкіх паперак. Так, не пераключаюся. Неяк, корпаючыся ў гэтых старых дакументах і разбіраючы мудрагелістыя завітушкі старадаўняга пісара, я сустрэў нечаканы запіс. Ён апісваў падарункі, якія павезла з сабой велікакняскае пасольства да двара французскага караля. У тым пераліку былі футры медвядзёвыя, мёд гарцамі, а таксама ўсялякія цікавосткі, напрыклад, бурштынавы бранзалет, на якім былі выразаныя карціны з гісторыі Францыі. У ліку тых цікавостак згадваецца яек птушкі рух пара. Калі я пабачыў гэта, дык не даў веры сваім вачам. Яйкі птушкі рух, гэта ж нешта казачнае. Гэта Сіндбад-мараплаўца і казкі «Тысячы і адной ночы». Як у нашыя шыроты маглі трапіць яйкі птушкі рух? І ці тая самая гэта птушка, пра якую мы чыталі ў дзіцячых казках, а можа проста нядбайнасць перапісчыка? Хто зараз разбярэ праз 400 гадоў? Але з таго часу яйкі птушкі рух не давалі мне спакою. Я стаў шукаць згадкі пра іх у апісаннях іншых пасольстваў. Я гартаў таўшчэзныя тамы і чхаў ад векавога пылу.
Под маімі пальцамі праплывалі чужыя лёсы, чые гаспадары даўно ўжо спрахлі ў сваіх магілах. Яны звярталіся да мяне з нябыту, ажываючы на кароткія імгненні, калі я чытаў іх словы, занатаваныя спрытным судовым пісарам, і той шляхціч Гізыцкі, які скардзіўся, што на яго жыццё двойчы рабілі замах хцівыя суседзі, ды паказваў судовым чынам сляды ад куля ў сценах свайго дома, і той мешчанін Капыцька, які даносіў на свайго суседа, што яшчэ 10 гадоў таму, калі быў пажар у Траецкім манастыры, пры пажары з царквы пацір срэбраны. Вось чаму ён 10 гадоў маўчаў. Але я мала зважаў на гэтыя гісторыі. Я шукаў згадкі пра яйкі птушкі Рух. Пару разоў я пабачыў іх зноў і зноў пераліку падарункаў. На гэты раз атрымальнікамі запаветных яек мусілі стаць папа рымскі Урбан VIII ды імператар святарнай рымскай імперыі. У пасольстве да папы іх была зноў жа пара, а імператару дасталося адно, але і гэтым адным яйкам паведамлялі вялікаму князю паслы, імператар застаўся дужа задаволены. Выглядала на тое, што яйкі птушкі Рух былі асаблівым дарункам, які давалі нават не ў кожнае пасольства. Але гэтае разуменне не праясняла для мяне таямніцы тых яек, ані іхнага паходжання, ані мэтаў, з якімі іх вазілі ў далёкія краіны. Не, вядома ж, я разумеў, што яйкі маглі быць проста дзівацкімі штучкамі, якімі усцешваліся тагачасныя людзі. З гэткай самай дзіцячай непасрэднасцю збіраў пазней разнастайныя звыроцтвы ў сваю куншткамеру расійскі імператар Пётр Вялікі. Гэта яшчэ і ў 19 стагоддзі не было чымсьці выключным. Людзі стаялі бліжэй да прыроды, таму усялякія звыроцтвы і дзівацтвы лічылі цікавымі для сузірання. Адступленне ад нормы было нечым незвычайным, а не альтэрнатыўным развіццём, як прынята казаць цяпер. Ой, пардон, я зноў збіўся. Вяртаемся да яек, якія так зацікавілі некалі мяне, а цяпер настолькі цікавяць маіх невядомых пераследнікаў, што яны нават не паленаваліся наняць вышыбалу звестак з маёй галавы. Адкрыццё напаткала мяне нечакана, як тая табліца, якую прысніў нецвярозы расійскі хімік. Як цяпер памятаю, я праглядаў альбом «Замкі Францыі». Погляд з вышыні птушынага палёту, стваральнікі ніколі не бачылі гэтыя замкі такімі. Побач фотаздымкі асобных пакояў, асобных элементаў дэкору, нізкія столі пакояў суседзілі на старонках з высознымі сценамі парадных залаў, статуі рыцараў, неад'емны атрыбут калідора ў такіх замках, перамяжаліся з габеленамі, чые фарбы былі ці не старэйшымі за тых самых рыцараў. Партрэты ўладальнікаў чаргаваліся з барэльефнымі сцэнамі палявання ці бітвы, і нечакана я пабачыў выяву барэльефа, ад якога ў мяне проста заняло дыханне. Гэта быў вядомы антычны сюжэт на тэму спароўвання Леды і Зеўса, які прыняў аблічча лебедзя. Сюжэт, вядома, не для дзяцей, што называецца, але старажытныя эліны непрыстойнасцяў у такіх адносінах не бачылі. Яны ўсё ўспрымалі як абсалютна нармалёвую прыродную з'яву. Гэтак жа прырода выяўляецца сама па сабе па-за межамі нашага этычнага ўспрымання ў фільме «Легенда пра Нараяму». Бачылі? Так, я не адхіляюся, я працягваю. Барэльеф, пабачаны мной, належаў, вядома ж, ужо не антычнасці, а рэнесансу. Тады творцы толькі вярталіся да адкрыцця прыгажосці чалавечага цела. На барэльефе было некалькі сцэнаў. Там было спароўванне Леды і лебедзя, потым было яйка, якое з'явілася ў выніку гэтага саюзу, а фінальная сцэна паказвала нараджэнне з яйка Алены Прыўкраснай, той самай, якая стала прычынай Траянскай вайны. І мармуровая статуя Алены вянчала фінал гэтага барэльефа. Яна нібыта нараджалася не толькі з яйка, але і з папярэдняга барэльефа. Гэта была задума неверагодна прыгожая, ды і ўвасабленне не горшае.
Але яйка, яно найперш прывабіла маю ўвагу. Я даведаўся, што імя скульптара невядомае, а мясцовая легенда кажа, быццам бы скульптара, які стварыў гэтую прыгажосць, і не было зусім. Паводле легенды, мясцовы барон прывёз з крыжовага пахода з далёкіх усходніх земляў не толькі золата, але і яйкі птушкі рух. І з дапамогай свайго прыдворнага алхіміка ён стварыў з гэтага яйка скульптуру Алены Прыўкраснай. Легенда нахвальвала здольнасці алхіміка, які здолеў вывесці з яйка такі цуд, і проціпастаўляла яго няздарам, што з яек птушкі рух панастваралі адно гаргуляў ды іншых пачвараў, якіх можна бачыць не толькі на саборы парыжскай Божай Маці, але і на мностве іншых сабораў ды замкаў. Маё ўзрушэнне было настолькі моцным, што я проста не мог уседзець на месцы. Я пайшоў бадзяцца па горадзе, перада мной адкрыўся цуд. Я фактычна быў нечым уладальнікам легенды, і адзін я ва ўсім свеце ведаў, што легенда існавала насамрэч. А магчыма, яна існуе і дагэтуль. Толькі позна ўвечары, вяртаючыся дадому, я заўважыў, што ў той зусім не спякотны кастрычніцкі дзень я сышоў з дому ў пінжаку і хатніх тапачках. Падазраю, што сустрэчныя на мяне касавурыліся, але прынамсі нікога са знаёмых я не напаткаў. Цяпер мяне больш не цікавіла, у якія краіны пасольствы вывозілі яйкі птушкі рух. Іншае сталася маёй ідэяй фікс. Цяпер мне карцела знайсці самое яйка. Як апантаны я перагортваў старонкі манускрыптаў і тоўстыя старонкі судовых кніг. У гэтым папяровым моры я шукаў сваю перліну, адгадку сваёй таямніцы. Адкуль браліся яйкі таямнічай птушкі? Калі іх вывозілі раз-пораз, значыць, аднекуль іх бралі. Адкуль? Ці жылі ў нас птушкі рух, альбо недзе захавалася цэлае радовішча тых яек? Калі яны захаваліся з нейкіх дагістарычных часінаў, то, магчыма, гэтым і тлумачыцца тая акалічнасць, што з яек з'яўляліся каменныя статуі. Безліч пытанняў апанавала мяне, і я не мог даць адказы на іх. Мангол моўчкі слухаў, зрэдчас згодна ківаючы. Інструкцыі, дадзеныя яму, былі дакладныя. Калі акулярнік захоча гаварыць, хай гаворыць. Усё сказанае ім запісваецца на ўключаны магнітафон. Пакуль акулярнік гаворыць, мангол не павінен замінаць яму. Чытанне старадаўніх манускрыптаў апанавала мяне. Цяпер я чытаў перамешку. Мемуары магнатаў ішлі следам за судовымі справамі, алхімічныя зборнікі ляжалі ў адным стосе з кнігамі па вядзенні гаспадаркі. Трактаты па мастацтве ў маіх руках змяняліся трактатамі для паляўнічых. Мне адкрываўся нечуваны сусвет. Я нават не ўяўляў, колькі астролагаў і алхімікаў жылі ў нашым краі. У іхных кампендыумах і грымуарах я раз-пораз сустракаў згадку пра яйка птушкі рух. Разам з ім абавязкова згадвалася саламандра, сімвал агню. У кнігах па гаспадарцы таямнічае яйка фігуравала толькі мімаходзь, маўляў, яно можа стаць цудоўнай аздобай шляхецкага палацыка альбо сядзібы, і больш ані слова. Самымі багатымі на згадкі былі, вядома ж, мемуары і судовыя кнігі. Не скажу, каб гэтыя дакументы нагадвалі даведнік па птушкагадоўлі, але, прынамсі, патрэбныя мне згадкі там можна было знайсці даволі часта. Якія гісторыі трапляліся мне ў рукі. Напрыклад, Багуслаў Радзівіл ахвяраваў віленскім езуітам залаты каўчэжац італійскай работы і яйка птушкі рух. Князі друцкія любецкія судзіліся з магнацкім родам Стэткевічаў за валоданне яйкам птушкі рух і лесам каля Баркалабава, прычым яйка ацэньвалася даражэй за лес. У скарзе каралю і вялікаму князю амсціслаўскі шляхціч Мядзвецкі даносіў на свайго суседа Сапешку, што той Сапешка гвалтоўным чынам на яго маёнтак учыніў наезд і пабраў майна каштоўнага багата, а між таго майна было яйка птушкі рух, што перадавалася як радавая каштоўнасць ужо цягам некалькіх каленаў ад часоў Жыгімонта Старога, калі продак Мядзвецкага Юры тое каштоўнае яйка прывёз як паходную здабычу.
Я дзякаваў Богу за тое, што беларуская шляхта так любіла судзіцца, іначай бы мне ніколі не даведацца пра чарнакніжніка Бальтазара Буцкага, які жыў пры двары агінскіх на пачатку 18 стагоддзя. Яго звінавацілі ў чорнай магіі ды зласлоўі на Духа Святога, дастатковы грэх, каб абынуцца на вогнішчы. На судзе збянтэжаны алхімік тлумачыў, што шукаў філасофскі камень, каб ператвараць метал у золата, і нічога агіднага Богу ў тым няма. Ён казаў, што д'ябла не ўшаноўваў, а тая істота, якую напалоханыя шляхецкія служкі бачылі ў яго, называецца саламандра, і яна жыве ў агні. І менавіта дзякуючы ёй з'явіліся тыя мармуровыя статуі, што аздабляюць палац ягамосцяў агінскіх. Бо саламандра дапамагае падтрымліваць цягам некалькіх дзён бесперапынны агонь, нават калі сам алхімік ад стомленасці засне. А апаленыя на бесперапынным агні яйкі птушкі рух, на якія так багатыя мсціслаўскія ўладанні агінскіх, урэшце расколваюцца і спараджаюць на свет тыя статуі нечуванай анёльскай прыгажосці. Іншага спосабу атрымаць іх няма, бо расколатыя ўручную без агню яйкі рассыпаюцца дробным друзам. Пра гэта вядома здавён. І далей казаў Бальтазар Буцкі, што не ўзносіў ён праклёны на імя Духа Святога і не выклікаў д'яблаў, а сам сабе паўтараў услых рэцэпты рэчываў, якія трэба дадаваць у агонь пад яйкам птушкі рух, пакуль яно награецца. І няма ў тых словах нічога шатанскага. Сульфур — гэта сера, меркурыё азначае ртуць, салетра — але вымушаны быў замоўкнуць на патрабаванне суда, бо суддзя палічыў гэта за магчымае чарнакніжніцтва. Словам, не ўдалося алхіміку пераканаць суд у сваёй невінаватасці. Расплаўлены свінец навек запячатаў горла, якое вывяргала агідныя блюзнерствы. Затое я з гэтай гісторыі атрымаў амаль цэласную тэхналогію на абыходжанне з яйкам птушкі рух. Прыкладна ў той жа час я адчуў, што за мной сочаць. Раз-пораз я бачыў, як мяне зранку ад дома да архіва праводзіць адзін і той самы каржакаваты чалавек у скураной курцы, а ўвечары ён жа ідзе за мной назад. Потым я заўважыў, што ў маю адсутнасць кватэру наведалі пабочныя госці. Яны нічога не забралі, аднак мае выпіскі, датычныя яек птушкі рух, былі перагледжаныя, бо складзеныя крыху не ў тым парадку, як гэта рабіў я. Я памяняў замкі дома, але мала ўстурбаваўся гэтым візітам. Красці ў мяне не было чаго, а яйкі птушкі рух маглі зацікавіць толькі такога ж фанатыка, у якога я на той момант ператварыўся. Візітёры — гэта, вядома, непрыемна, але я разумеў, што міліцыя імі займацца не будзе. У газетах столькі пішуць пра іхную марную барацьбу з арганізаванай злачыннасцю і рэкецірскімі групоўкамі, што дарма было б спадзявацца, быццам яны кінуць усё і стануць займацца маёй кватэрай, з якой нічога не знікла. Потым здарылася штосьці незвычайнае. У адзін з красавіцкіх дзён у сваёй паштовай скрыні я знайшоў часопіс, які не выпісваў. Гэта было нейкае прамыслова-індустрыйнае выданне пра арганізацыю працы, назву якога ўжо і не згадаю. Я падумаў, што паштарка памылкова ўзбагаціла мяне за кошт кагосьці з суседзяў, але гэтая думка цешыла мяне толькі да таго часу, пакуль я не зазірнуў у сярэдзіну часопіса. На старонцы з глыбакадумнай пазнакай змест назва аднаго артыкула была абведзеная чырвоным стрыжнем. Да гісторыі адной авантуры 1930-х, прамысловая вытворчасць паркавых скульптураў па саматужніцкіх тэхналогіях. Аўтар, чыё імя мне ні пра што не казала, распавядаў пра эксперымент, пастаўлены ў самым канцы 20-х гадоў. Паводле ягоных звестак, тады ў Смаленску спрабавалі наладзіць прамысловую вытворчасць скульптураў даўнімі метадамі. Сыравінай для гэтых паркавых статуяў акурат і былі яйкі птушкі рух. Дакладней, аўтар называў іх яйкамі дагістарычных птушак.
У тэксце распавядалася, як нейкі прайдзісвет і махінатар абрыкосаў угаварыў чыноўнікаў з наркамата асветы рабіць з гэтых яек статуі, якія мусілі ўпрыгожыць савецкія паркі. Ну, вы ж ведаеце ўвесь гэты бестыяр, розныя там дзяўчаты з вёсламі, піянеры з горнымі і барабанамі, рабочая і сялянка. Для пачатку яму дазволілі адкрыць невялікую майстэрню, і ёй жа ўрэшце ўсё абмежавалася. Абрыкосаўскія скульптуры, як ён ні стараўся, атрымліваліся не тое, што не геглымі. Яны былі папросту антысавецкімі, яны былі пародыяй на абвешчаную задуму. Дзяўчына замахвалася вяслом, каб адвесіць свайму візаві добрага кухталя. Піянер з горнам стаяў сагнуўшыся, быццам яму балеў жывот, а рабочая і сялянка з дапамогай сімвалаў пралетарскай еднасці відавочна меліся вырашаць сваю сямейную спрэчку. І пры гэтым ва ўсіх быў такі зверскі выскал на тварах, што ставіць гэтыя скульптуры ў парках, прызначаных для сямейнага адпачынку, было прызнана немэтазгодным. Невялікія блекла-шэрыя фотаздымкі на глянцавых старонках часопіса паказвалі, як выглядалі творы майстэрні. Скажу па праўдзе, яны мала чым саступалі кадрам сучасных фільмаў жахаў. У пастанове камісіі атрыманыя скульптуры былі названыя яркімі прыкладамі дэгенератыўнага буржуазнага мастацтва, чужога пазітыўнаму светагляду савецкіх людзей. Майстэрню закрылі, усе яе работнікі адправіліся ўзводзіць Беламорска-Балтыйскі канал. Сам Абрыкосаў праз год быў расстраляны як трацкіскі шпіён і брытанскі агент, альбо трацкіскі агент і брытанскі шпіён, даслоўна я ўжо не памятаю. Дакументы ж датычныя дзейнасці майстэрні надоўга былі засакрэчаныя. Мангол заўважыў, што гутарка акулярніка становіцца больш павольнай. Ён рабіў паўзы, спыняўся, цяжэй дыхаў. Часам здавалася, што словы спыняюцца ў яго на языку і не хочуць з яго саслізгваць. Акулярнік рабіў намаганні і выштурхоўваў непаслухмяныя словы. Аўтар артыкула да ідэяў Абрыкосава паставіўся адмоўна, маўляў, цемрашальства нейкае угрунтаванае на алхіміі. Што праўда, дадаваў ён, гэта ўсё адно не нагода для рэпрэсіяў. Але мяне больш за ўсё зацікавіла дэталь, якую аўтар падаваў між іншага, не надаючы ёй нейкай увагі. У артыкуле раскрывалася метадалогія, якой карыстаўся Абрыкосаў. Гэта былі ўсе тыя самыя алхімічныя дзеянні, але наваяўлены творца Франкенштайн абышоўся без чытання заклёнаў і кідання ў агонь саламандры. Палічыў гэта бабскімі забабонамі. Я адчуваў, што менавіта тут і была ягоная памылка. Ну, вядома, у чытанне заклёнаў я і сам не веру, але саламандра... Гэта ж абсалютна матэрыяльны складнік, рукамі памацаць можна. Я быў так усхваляваны, што не адразу задумаўся, адкуль у маёй паштовай скрыні ўзяўся гэты часопіс і хто яго туды закінуў. Зрэшты, варыянтаў было няшмат. Гэта той мой пераследнік у скураной курцы або нехта з ягоных напарнікаў. Але навошта яны гэта рабілі і чаму так сочаць за мной і маімі пошукамі? Адказу чакаць давялося нядоўга. Праз некалькі дзён у сваёй паштовай скрыні я знайшоў... Не, гэтым разам быў не часопіс, а ліст. Звычайны ліст, адно што выдрукаваны, а не напісаны ад рукі. Аўтары ліста пісалі, што ведаюць усё пра мае пошукі, што яны зацікаўленыя ў іх поспеху, бо таксама шукаюць яйкі птушкі рух, і што яны прапануюць мне ўзнагароду. Калі я высветлю, дзе застаюцца паклады гэтых выкапнёвых яек, то мне дадуць энную суму за знаходку і маўчанне. Акурат, калі я дачытаў гэты ліст і яшчэ трымаў яго ў руках, не ведаючы, што з ім зрабіць, у мяне зазвінеў тэлефон. Незнаёмы густы голас спытаўся, што я думаю наконт іх прапановы. За мной сачылі нават дома. У сполаху я кінуў слухаўку і больш у той вечар не падыходзіў да тэлефона.
Наступныя пару дзён я не выходзіў з дому. Пакуль было магчыма абысціся без закупкі прадуктаў, я стараўся не паказвацца на вочы маім пераследнікам. За гэты час я ўпарадкаваў свае запісы, і гэта нечакана мне дапамагло. Я зразумеў, дзе трэба пачынаць пошукі яек птушкі Рух. Я спаліў свае паперы, каб па маіх слядах не змаглі прайсці гэтыя невядомыя мне людзі. Хто яны, я не ведаў, але ўжо асабліва гэтымі не пераймаўся. Калі б намеры іхныя былі чыстымі, мне б не сталі падкідваць ананімныя лісты. Дзякуй Богу, мне не было патрэбы паліць абсалютна ўсе свае запісы. Гэта заняло б занадта багата часу. Я знішчыў толькі ключавыя. Агонь прагна паглынаў аркуш за аркушам, а я ў гэты час адчуў сябе маленькім дзіцём. Гэтак жа зачаравана я глядзеў на вогнішча ў дзяцінстве, спрабуючы зразумець душу агню. Я не зразумеў яе і цяпер, затое мне ўдалося спаліць усе масты, якія вялі ад мяне да таямнічых яек. Як бачыце, я ўсё паспеў. Вашым гаспадарам не ўдалося нічога знайсці, іначай бы мы не размаўлялі тут так доўга. І яшчэ, ведаеце, я баюся болю. Дакладней не так. Я занадта шмат чытаў пра катаванні нават сярэднявечныя, каб не зразумець, што практычна для кожнага чалавека можна знайсці балючую кропку і зламаць яго. Я не супергерой, я не зроблены са сталі, але мне хапіла часу, каб не толькі спаліць паперы, але і з'есці з дзясятак пігулак перад вашым уварваннем. Падзейнічаць адразу яны не маглі, але мы размаўляем ужо дастаткова доўга. Мангол агаломшана глядзеў, як акулярнік зваліўся ў курчах на падлогу і пачаў хрыпець у агоніі. Потым ён падскочыў і стаў біць нагамі ў сляпой раз'юшанасці, аж пакуль цела не заціхла пад ягонымі ударамі.